Пра Беларусь вельмі часта кажуць, што гэта краіна рэк і азёр і яшчэ балот. І сапраўды, паводле дадзеных розных міжнародных арганізацый, у тым ліку ECD, у Беларусі вельмі шмат водных рэсурсаў. Але апошнія гады ўсё часцей з'яўляюцца паведамленні пра тое, што і ў Беларусі бываюць засухі, таксама фіксуецца нізкі ўзровень вады ў рэках і часцей фіксуюцца пажары на тарфяніках. У Польшчы сітуацыя з воднымі рэсурсамі крыху горшая ў параўнанні з Беларусю, але і тут заўважаецца пагаршэнне яшчэ большае. Летась, напрыклад, узровень вады ў Вісле ў Варшаве апускаўся да рэкордных 20 сантиметраў. Ці ў Беларусі таксама адзначаюць змены ў водным рэжыме рэк, што адбываецца, ці сапраўды усходняя Еўропа ўваходзіць у эпоху дэфіцыту вады. Цяга да даследавання ў нас у крыві, гэта тое, што прымушае нас ісці наперад. Гэтыя словы з фільму «Інтэрстэлар» дакладна апісваюць сутнасць чалавечай натуры. Людзі заўсёды спрабуюць разумець навакольны свет і адкрываць новае. Кожны з нас можа стаць даследчыкам і дапамагчы навуцы. Адкрыю сабе вучонага. Пра ўсё гэта мы паразмаўляем сёння ў чарговым выпуску нашай праграмы пра грамадзянскую навуку і, як заўсёды, нашым гостем будзе старшыня правлення фонду «Неруш Натура» Владимир Зуев. Добрый день, Владимир. Добрый день. Все мы ведаем слово «засуха», але ўсё часцей таксама гучыць такі панятак, як гідралагічная засуха альбо гідралагічная суша. Што гэта такое? Сапраўды адрозненні ёсць паміж метэаралагічнай і гідралагічнай засухай, таму што метэаралагічная засуха азначае, што пэўны час няма ападкаў. А гідралагічная засуха ці суша гэта ўжо наступны этап, які ўзнікае, калі недахоп вады ў экасістэмах становіцца прыкметным, напрыклад, у паверхневых вадных аб'ектах, у рэках, у азёрах, ну а таксама ў падземных водах. Іншымі словамі, калі нават дождж ужо пайшоў або ідзе, а вадаёмы яшчэ доўга могуць заставацца пустымі. Гэта такая памяць своеасаблівая водная сістэма? Менавіта так. Рэкі рэагуюць не на адзін дождж, а на тое, што адбывалася месяцы або нават гады да пэўнага моманту. Ну, а цяпер кажуць, ўсё часцей эксперты кажуць пра тое, што адбываецца з кліматам, гэта глобальныя змены. А вось з нашымі рэкамі што адбываецца? Гэта глобальна ці гэта лакальна? Ну, гэта рэгіянальна. Перш за ўсё змяняецца сезонны цыкл. То есть традыцыйна рэкі у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе жылі паводле вельмі выразнага такога цыклу і сцэнару. Узімку назапашвались на тэрыторыі, назапашваўся снег, вясной ён раставаў і фармаваў магутную паводку. Ну і таксама частка вады, яна ўсмоктвалася ў глебу, ў тыя ж самыя балоты. Ну а летам вада паступова ўжо расходвалася з гэтых накапляльнікаў, з гэтых губак. А сёння сярэдняя тэмпература ў рэгіёне расце асабліва хутка зімой, і ў выніку снегу становіцца менш, як на раўнінных тэрыторый, так і, напрыклад, у гарах, дзе фармуюцца шмат якія рэкі Еўропы. Ну і ўсё часцей вада выпадае ў выглядзе дажджу нават у зімні час і адразу сцякае ў рэкі, і тым самым экасістэмы губляюць гэтую жывую вільгаць. Ну але чаму? Што яна проста хутка сцякае? Чаму не затрымліваецца? Мы назіраем рост зімовага сцёку і адначасова аслабленне вясновых паводак. Кліматычныя змены гэта толькі частка праблемы.
вялікую праблему для зменення вось гэтага гідралагічнага цыклу зрабіў чалавек праз асушальную меліярацыю, праз змяненне ландшафтаў. Тыя ж самыя меліяратыўныя каналы або буйнамаштабныя асушэнні, яны паскараюць адток вады. Для чаго? Для таго, каб аграрыям была сухая зямля, ненасычаная вадой для вядзення традыцыйнай сельскай гаспадаркі. І калі рэку выпрастовваюць, пераўтвараюць яе ў канал, калі велізарныя ранейшыя балоты праразаць гэтыя каналы, каб забяспечыць сток вады, вода не затрымліваецца ў ландшафтах і проста-напроста тым самым вось гэты цыкл, ён становіцца ўжо штучным, яго ўжо пачынае рэгуляваць чалавек. І таксама урбанізацыя ўплывае, напрыклад, асфальт і бетон, яны не даюць вадзе ўбірацца ў глебу на гарадской тэрыторыі. І высечка дрэў у лесах таксама прыводзіць да таго, што менш вільгаці захоўваецца ў экасістэмах. То есть вада хутка прыходзіць, хутка зыходзіць і не застаецца на лета. І гэта тычыцца як Польшчы, так і Беларусі, такая сітуацыя. Так, навукоўцы адзначаюць, што за апошнія дзесяцігоддзі змяніўся сам рэжым беларускіх рэк. Пікавыя весновыя паводкі, яны становяцца меншымі ўсё радзей і радзей. Напрыклад, у гэтым годзе чакалі, што у басейна Прыпяці будзе нават паводка. У сувязі з тым, што у пэўныя зімовыя месяцы накапілася вельмі шмат снегу. Але гэтага не адбылося. Але ўзімку назіраецца кароткія паводкавыя хвалі і, акрамя таго, павялічваецца працягласць летніх і восеньскіх межаняў. То есть гэта таго часу, калі вады ў рэках становіцца менш. Нават ёсць такія лічбы, што максімальныя паказчыкі агульнага аб'ёму рачнога стоку ў Беларусі адзначаліся дзесьці прыкладна 90 кубічных кіламетраў вады. А вось у апошнія гады назіраецца ў засушлівыя часы нават падзенне да 40-30 кубакіламетраў вады. Гэта вялікая разніца. І што гэта азначае для прыроды? Гэта ўжо не дробныя ваганні, а сістэмная змена воднага балансу ў велізарнай тэрыторыі рачных басейнаў на тэрыторыі Беларусі. То бок гэта будуць уже нейкія доўгатэрміновыя змены. Мы пакуль не ў стане сказаць, куды пойдзе і што зменіцца, так? Так, ўсё вось вынік гэтай асушальнай меліярацыі і прыклады вельмі яскравыя. Напрыклад, у тым жа Ганцавіцкім раёне Брэсцкай вобласці 85% сельгастэрыторыі гэта асушаныя балоты. Калісьці гэта лічылася прагрэсам, таму што сельская гаспадарка атрымоўвала новыя сельгасплошчы для вырошчвання розных культур, і зерневых, і бульбы, і кармавых культур. На тэрыторыі былых балот будаваліся дарогі, будаваліся новыя населеныя пункты, але балоты гэта натуральныя рэзервуары вады, і яны сапраўды выконваюць роль вось гэтай воднай губкі, і назапашваючы воду у зімовы і вясенні перыяд, яны паступова даюць у рэкі падчас летняга часу, у летні час падчас засух тых жа самых. А калі балоты асушаюцца, то гэтая функцыя проста-напроста губляецца. Так што наступствы будуць вельмі велізарныя, і гэта таксама праяўляецца не толькі ў гідралагічным рэжыме, але таксама і ў метэаралагічных паказчыках, бо сухія балоты, яны не стабілізуюць тэмпературу, і таму менавіта нават зараз у майскі і чэрвеньскі перыяд на такіх асушаных балотах могуць назірацца замаразкі. Таму што сухое балота, яно якраз не дазваляе павольнаму дыяпазону тэмпературы. То бок людзі самі фактычна паскорылі вось гэты адток вады. Бо я таксама дзівіўся, што думаў, што столькі снега, значыць, будзе вада ў рэках, а вось нядаўна паглядзеў, вельмі мала, і нават такія забалочаныя тэрыторыі ў лясах сухія. І гэта спрыяе тым жа самым лясным пажарам, гэта таксама ўплывае перш за ўсё на сельскую гаспадарку. І удар, дарэчы, сельская гаспадарка, яна адчуе як у Беларусі, так і ў іншых краінах цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Пра гаспадарку, якія могуць быць эканамічныя наступствы? Беларуская мадэль земляробства, яна доўгі час абапіралася на дастатковую колькасць вільгаці менавіта вясной, калі пачынаецца вегетацыйны перыяд і сельгасрасліны набіраюць моц. І калі менш снегу, то глеба сухая ўжо вясной, яна не можа забяспечыць дастатковую колькасць
колькасць вільгаці для росту раслін. Акрамя таго, сухая глеба, яна вельмі падвержана ветравой эрозе. Літаральна, недавно бачыў я ролик аднаго з беларускіх фермераў, які паказаў, што адно з яго палей, дзе ён пасадзіў буракі, яго вецер просто здуў. Разам з глебай здуў таксама маладыя парасткі, якія не змаглі затрымацца доўгі час. То есть гэта ўжо мінус ураджай на вялікай плошчы, гэта велізарныя страты, фінансавыя страты для самого фермеру. І у першую чаргу уразлівыя гэта пасадкі бульбы, збожжавых, кукурузы, ну і, канешне, кармавых культур. Ну, а ў сувязі з гэтым таксама і рызыкі для жывёлагадоўлі, якая страчвае вялікую аб'ёмы зялёных кармоў. Ну, дарэчы, вось ёсць такія дадзеныя, што засуха, напрыклад, 2022 года страты вялікія ў Еўропе, гэта мільярды еўра, гучыць лічба 40 мільярдаў. Ну, у Польшчы таксама штогод пішуць, і тут фермеры змагаюцца за то, каб ім кампенсавалі страты ад засухі, то што яшчэ, куды далей, якія яшчэ могуць быць наступствы эканамічныя? Ну, вельмі бачна тыя ж самыя пажары і ў лясах, і ў натарфяніках, і калі б у вільгаці было больш, нават эти штучныя падпалы, яны бы не спрацоўвалі такім. Ну, ось як это існуе той жа пушчы Сольскай або недавно каля Мінска-Мазавецкага, таму што глеба была б вільготна, яна б не дапушчала распаўсюджвання агню. А тут лес як порах. Адна запалка, і ён пачаў гарэць на велізарных сотнях гектараў. Мала хто думае пра гэта, але цяперашняя сетка электрастанцый, яна таксама вельмі моцна залежыць ад вады, таму што і цеплавыя электрастанцыі, нават у некаторых краінах атамныя электрастанцыі, яны забіраюць ваду з рэк для ахалоджвання. І калі ўзровень вады ў рэках падае, то гэта, ну, па ланцужку уплывае на магутнасць электрастанцыі. У мінулым годзе цеплаэлектрастанцыі ў Варшаве, яны знізілі сваю магутнасць у сувязі з тым, што аб'ём магчымай забіраемай вады з Віслы значна зменшыўся. Ну і, канешне, рачны транспарт. Мялеюць рэкі, пакутуе транспарт. У мінулым годзе ў Варшаве на Вісле неаднаразова адмянялі рэйсы тых жа самых паромаў або турыстычных караблікаў. Ну, а на шмат якіх рэках у цэнтральнай і ўсходняй Еўропе гэта ўплывае на транспартныя перавозкі. У мінулым годзе па беларускай Прыпяці амаль што не было перавозак у сувязі з нізкім узроўнем рачной вады. Владимир, ну вось дэфіцыт вады, ці гэтыя праблемы з вадой, ці яны закрануць кожнага чалавека непасрэдна? Безумоўна, калі падае ўзровень вады ў рэках і ўзровень вады, напрыклад, падземнай, то гэта у невялікіх гарадах і вёсках прыводзіць да сезонных праблем з водазабеспячэнням. У Польшчы ў мінулым годзе в асобныя месяцы нават улады, мясцовыя ўлады ўводзілі абмежаванне па напаўненню басейнаў, якія вельмі папулярныя такой на сядзібнай забудове, па выкарыстанню вады для паліва сельгасраслін. І калі ўзровень вады падае, то людзі ўжо не дабіраюць, напрыклад, з тых жа самых калонак і калодзежаў, і для забеспячэння патрэбны новыя свідравіны. А гэта ўсё грошы, якія у, канечне, выніку адаб'юцца на тарыфах для самого насельніцтва. Гэта не бярэцца з дзяржаўнага бюджэта, гэта ўсё грошы з кішэні асобных людзей. Ну і, канешне, вельмі важны момант – гэта псіхалагічны аспект. Калі людзі бачаць высахшыя рэкі, мёртвыя лясы, пастаянныя засухі, змяняецца само адчуванне стабільнасці жыцця. І для рэгіёнаў, дзе вада заўсёды успрымалася як нешта гарантаванае, гэта вельмі моцная культурная і сацыяльная змена. І, магчыма, галоўны выклік бліжэйшых дзесяцігоддзяў – гэта навучыцца жыць у свеце, дзе вада ўжо не ўспрымаецца як бясконцы рэсурс. І пакуль Беларусь знаходзіцца ў сітуацыі не знаходзіцца ў сітуацыі воднага крызісу, я нават лічбы паказваў, што там агульны рачны водны сток, ён дзесьці вагаецца ў такія стабільныя гады 70-80 кубічных кіламетраў. Але тэндэнцыя ўжо бачная, і шмат якія міжнародныя арганізацыі называюць водную бяспеку адным з ключавых выклікаў для Беларусі ўжо
у час да 2030 года. Ну, я бачив такое даследаванне OECD, но вось, дарэчы, яны там Польшчу паказваюць як краіну, якая праблемы з воднымі рэсурсамі. А скажем, ці Беларусь можа чакаць падобны сцэнарый? У пэўнай ступені так. Мала хто ведае, што Польшча адна з найменш забяспечаных вадой краін Еўропы. Сярэднія гадавыя рэсурсы Польшчы каля 60 мільярдаў кубаметраў. Гэта нават менш, чым Беларусі, нягледзячы на тое, што Беларусі ўдвая плошча менш. А ў засышлівыя гады ў Польшчы гадавыя водныя рэсурсы падаюць да 40 мільярдаў. Ну, для параўнання, тая ж самая Германія мае каля 170 кубічных кіламетраў вады, а Францыя больш за 200 мільярдаў. Ну, прычына вельмі цёплае лета, малыя ападкі, асабліва вельмі моцна выражаная рэгіянальнасць, асабліва малыя ападкі ў рэгіёнах, дзе існуюць малыя рэкі, прытокі той же самай Віслы або Одры, і амаль што адсутнасць снежных зім. Але ёсць і чалавечы фактар. За дзесяцігоддзі былі асушаныя балоты, выпрямленыя рэкі і пабудаваны меліярацыйныя сістэмы, і ўсё гэта паскарае суход вады. І для ўсходняй і цэнтральнай Еўропы характэрны працэсы роста тэмператур. Нават больш актыўны рост тэмпературы, чым на ўсёй планеце. То есть рэгіён награваецца хутчэй, чым глобальны сярэдні паказчык. І гэта выклікае, што змяняецца сезонны рэжым рэк. Ну і, канешне, это экстрэмальнасць. Больш ліўняў, кароткія паводкі, працяглыя сухія перыяды. Беларусь пакуль мае больш спрыяльныя умовы, але рухаецца таксама ў тым жа накірунку. Владимир, а скажите, калі ласка, ці ў такой вось сітуацыі там трывожнай можна нешта зрабіць? Скажем, у Польшчы я бачу, тут папулярная вось з'явілася гэта панятак рэтэнцыі, то бок затрыманне. Нават ёсць акцыі, вось там палітыкі ездзілі ў Белавежскую пушчу, і там папросту старыя меліярацыйныя каналы там засыпалі. То вось што тут можна зрабіць, які магчымы падыход? Не толькі тэхналогія, але можа быць нешта трэба змяняць і больш глобальна. Гідралагічная засуха гэта не сітуацыя без выйсця, і сёння ва ўсім свеце адбываецца пераасэнсаванне адносін да вады. Напрыклад, аднаўляюцца тыя ж самыя балотныя масівы, гэта называецца, вяртаюцца тыя ж самы статус губкі для ўсмоктвання вады, вяртаюцца натуральныя поймы рэк, змяншаецца маштаб асушэння, і меліярацыя засушальна пераходзіць ужо на арашальную, дзе сапраўды выкарыстоўваюцца ретэнцыйныя зборнікі. Але гэта вельмі доўга, я памятаю. Гэта вельмі доўга, і гэта вельмі дорага. Самае галоўнае, это тыя запасы грошай, якія мы зарабілі на сельскай гаспадаркі, гэта мы, па сутнасці, трэба зараз накіроўваць вось на гэтыя выратавальныя меры. І гэта трэба рабіць як мага хутчэй, таму што час ідзе, і мы ўсё больш і больш угубляем вады. І мы ўсё больш і больш пагаршаем наша жыццё і нашу эканоміку. Ну тады, калі б вы маглі назваць 3 галоўныя крокі для Беларусі, для любой краіны, рэгіёну, якія трэба зрабіць у найбліжэйшыя 10 год, што бы вы сказалі? Першае, гэта аднаўленне тарфянікаў і балот, у тым ліку вывад часткі сельгастэрыторыі з абароту і вяртанне ў натуральны стан, паступовае забалочванне. Другое, гэта пераход ад палітыкі хуткага адводу вады да палітыкі яе ўтрымання. Гэта значыць, што нават тыя ж асушальныя сістэмы, меліярацыйныя сістэмы, яны павінны працаваць, і у час, калі ідуць дажджы, яны павінны перакрываць сток вады і забяспечваць пад'ём узроўню грунтовых водаў. Трэцяе, гэта адаптацыя сельскай гаспадаркі да новага клімату. Гэта азначае змяненне тэхналогій вядзення сельскай гаспадаркі, гэта змяненне набору сельгаскультур, якія вельмі адчувальныя да засушлівых перыядаў, і выбіраць тыя культуры і тыя гатункі раслін, якія здольныя пераносіць каротка або доўгатэрміновыя засухі. То бок, што бульбу сажаць не будуць, толькі будзе кукуруза цяпер? Ну, бульба, мабыць, змесціцца трошкі на поўнач. Мабыць, мы ўжо хутка батат будзем вырошчваць у нашых кліматычных зонах, але гатункі з'явяцца новыя, якія будуць больш устойлівыя да такіх сухіх перыядаў і больш устойлівыя да тых жа шкоднікаў, якія з'яўляюцца разам з засухай. Ну, добра, вы гэта сказалі пра больш такія прыродныя ландшафты і тэрыторыі, а згадвалі праблему гарадоў, дзе асфальт і вось бетон
Нават у Польшчы ёсць такі тэрмін бетаноза, то вось што тут можна зрабіць? Шмат якія гарады, мы раней гаварылі ў сваіх выпусках, што укараненне блакітна-зялёнай інфраструктуры, якая пакідае ваду на гарадской тэрыторыі і не дазваляе ёй выходзіць за межы гарадоў. То есть вяртанне тых натуральных працэсаў, якія былі да з'яўлення гарадской забудовы. І гэта ўсё магчыма. Дзякуй вялікі. Сёння мы паразмаўлялі пра тое, чаму вада знікае з нашых рэк. З нашых гэта значыць, што у Польшчы адчувальная праблема, але таксама, як сказаў наш эксперт у Беларусі, таксама гэты тренд ужо назіраецца. І таксама паразмаўлялі пра панятак гідралагічнай сушы, калі вада не проста разава знікае, а становіцца недахоп вады ўжо такой сістэмнай праблемай, што стварае не толькі клопаты для эколагаў, але таксама выклікі для сельскай гаспадаркі і эканомікі і можа закрануць жыццё кожнага чалавека. І галоўную выснову нашай сённяшняй размовы можна сфармуляваць так, што пакуль вы не страцілі свае водныя рэсурсы, напрыклад, такая краіна, як Беларусь, трэба пачынаць думаць пра тое, што вада не з'яўляецца бясконцай, бо такі падыход трэба пакінуць у мінулым. А я яшчэ раз нагадаю, што пра стан рэкаў вады ў рэгіёне мы размаўлялі з нашым госцем, экспертам, кіраўніком правлення фонду «Неруш Натура» Уладзімірам Зуевым.